І вернемся на польска-беларускае памежжа. Там працуе мой калега Руслан Ігнатович. Ён знаходзіцца на памежным пераходзе Тарасполь-Берасця з польскага боку. Вітаю, Руслан, і табе слова. Яшчэ раз добры вечар, студыя. Добры вечар, паважаныя гледачы. За маёю спіну кантрольна-прапускны пункт на польска-беларускай мяжы Тэрасполь. Усяго за некалькі сотняў метраў адсюль за ракою Буг памежны пераход Берасці. І менавіта там з беларускага боку ўжо некалькі дзён запар людзі чакаюць у вялізных чэргах, каб трапіць у Польшу. Паводле дзяржаўнага памежнага камітэту нашай краіны сёння на 10 гадзіну раніцы уезду ў Польшу чакалі 300 аўтамабіляў і больш за 40 аўтобусаў. Сваё дзяжурства з польскага боку мы пачалі апоўдні мясцовага часу. У сярэднім мы тут фіксавалі праходжання аднаго аўтобуса раз на 3 гадзіны. Праязджаючы мяжу, стомленыя людзі неахвотна ідуць на кантакт. У іх адно жаданне – хутчэй даехаць да пункту прызначэння. Аднак некаторыя людзі пагадзіліся з намі паразмаўляць, як, напрыклад, дальнабойніца з Берасці, якая расказала, што едзе ў Польшу заступаць на кадэнцыю. Праходжанне мяжы асабістым аўтамабілем у яе заняло 27 гадзінаў. Яшчэ раз падкрэслю, што дзяўчына дасведчаная кіроўца, і пры гэтым яна кажа, што менавіта гэты пераход мяжы даўся ёй цяжка. Сёння у гадзіну пік тут было 28 градусаў спёкі. Можаце уявіць, якое гэта выпрабаванне, калі ў аўтамабілі ці ў аўтобусе няма кандыцыянера. Паводле гэтай дзяўчыны, самая вялікая колькасць аўтатранспарту фіксуецца перад першым шлагбаумам на беларускай тэрыторыі. Сітуацыя там нярэдка даходзіць да боек. Рэч у тым, што некаторыя кіроўцы прадаюць месцы ў чарзе перад сабой. І, натуральна, гэта шмат каму не падабаецца. Кошт такой паслугі немалы – 150 еўраў з машыны. Пры гэтым прычыны, праз якія ўтвараюцца такія чэргі, кіроўцам незразумелыя. Яшчэ адныя жыхары Берасця на умовах ананімнасці расказалі нам, што беларускія памежнікі працуюць хутка. З боку абласнога цэнтру для праходу аўтатранспарту вылучаныя 2 лініі. У той час, як з польскага боку апошнія дні працавала толькі адна лінія. І толькі сёння, паводле відавочцаў, палякі зладзілі 3 калідоры. Калі ж казаць пра заявы афіцыйных ведомстваў, то дзяржаўны памежны камітэт паведамляў, што за мінулыя сотні палякі прынялі ўсяго 67 са 170 аўтобусаў, што складае 39% ад нормы. Польскі бок, у сваю чаргу, у каментары нашаму тэлеканалу пацвердзіў больш пільны дагляд падарожнікаў на мяжы з Беларусю. Растлумачылі гэта, цытата, пагрозамі нелегальнай міграцыі, пра што службоўцаў з пункту ў Тэрасполі перакідаюць на стрымліванне мігрантаў у лясах. Пры гэтым ужо за 66 кіламетраў адсюль на тэрыторыі Польшы у шматкіламетровых заторах стаяць некалькі тысячаў фураў на еўрапейскіх нумарах. Яны чакаюць сваёй чаргі, каб уехаць у Беларусь. Юля, табе слова. Дзякую табе вялікі за гэты разгорнуты каментар, за ту інфармацыю, якую табе атрымалася здабыць. Руслан Ігнатович, карэспандэнт Белсату, працаваў на польска-беларускім адцінку мяжы.